Сына и Духа Святого. А с вами дорогі брати і сестри, 40 днів тому ми з радістю святкували народження Христа Пана. Сьогодні ми вспоминаємо день, коли Панна Марія і святий Юзеф принесли дитятка Єзуса у святиню. Каб там скласти належну офяру. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Калі мінулі дні іх ачышчэння паводле закону Маісея, бацькі Езуса прынеслі яго ў Єрузалем, каб прадставіць перад Панам. Як напісана ў законе Пана, што кожнае першароднае дзіця мужчынскага полу павінна быць прысвечана Пану. Каб прынесці ў ахвяру, як сказана ў законе Пана, пару туравак альбо 2 галубкі. Жыў у Єрузалеме чалавек, імя якога Сімеон. Быў гэта чалавек праведны і пабожны, які чакаў суцяшэння Ізраіля, і Дух Святы спачываў на ім. Адкрыў яму Дух Святы, што ён не ўбачыць смерці, пакуль не ўбачыць Месію Пана. І прыйшоў натхнёны Духам у святыню, і калі бацькі прынеслі дзіця Езуса, каб учыніць з ім паводле закону, ён узяў яго на рукі, благаславіў Бога і казаў: «Цяпер адпускаеш слугу твайго валадару, паводле слова твайго у супакоі, бо вочы мае убачылі збаўленне тваё, якое падрыхтаваў ты перад абліччам усіх народаў, і святло для асвятлення язычнікаў і хвалу народа твайго Ізраіля». Гэта слова Пана. Злюбленыя з нагоды 2 лютага, дня кансакраванага жыцця, біскупы Беларусі падрыхтавалі для ўсіх вернікаў сваё слова. Паслухаем уважліва. Пастарскі ліст канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі на свята ахвяравання Пана 2020 года. Шаноўныя браты ў святарстве, кансакраваныя асобы, умілаваныя ў Хрысце Пану сёстры і браты. Традыцыйна 2 лютага, праз 40 дзён пасля нараджэння Езуса Хрыста, каталіцкі касцёл адзначае свята ахвяравання Пана. Яно завяршае перыяд, звязаны са святкаваннем Божага нараджэння. Гэта дзень, калі Марыя і Юзеф прынеслі дзіця Езуса ў святыню, каб ахвяраваць яго Богу, згодна з прадпісаннем юдэйскага закону, якое сваімі каранямі сягае з зыходу выбранага народа з Егіпта. У ноч Пасхі